Цяпер у большасці беларусаў две трывожныя думкі: як не захварэць і на якія грошы карміць сям'ю. Адныя ўжо засталіся без даходаў, у іншых яны паціху скарачаюцца. Тое, што адкладзена на чорны дзень, абясцэньваецца за курсу рубля. Што рабіць, калі ўсё кепска? Ці можа ўжо нічога не рабіць? Страх – гэта та эмоцыя, якая ратуе чалавечае жыццё. Напрыклад, прыйшлі ў лес, нечакана сустрэлі мядзведзя, спалохались, выратавалі сваё жыццё. Не ведаю, там пабеглі на дрэва, узлезлі і так далей. Таму страх – гэта абсалютна нармальна ў той сітуацыі, якая зараз ёсць. Але проста сядзець і баяцца – найгоршы варыянт. Каб супакоіцца, псіхолог раіць уявіць 3-4 сцэнары далейшага развіцця сітуацыі. З намі, з жыццём, з працай ад найлепшага да найгоршага і скласці план дзеянняў на кожны з гэтых сцэнараў. Напрыклад, не ведаю, у маёй сям'і ёсць $1000. Я ведаю, што ў самым горшым варыянце паўгады мне трэба жыць без працы. І я тады разумею, што мне гэтых $1000 трэба размеркаваць на ўвесь гэты час. Окей, што будзе, калі яны скончацца? Да каго я змогу звярнуцца? Узгадайце, якія рэсурсы у вас ёсць: грошы, час, навыкі. І калі вы прынялі сітуацыю і маеце план дзеянняў, будучыня ўжо не выглядае такой трывожнай. Гэта стан, калі ў нас вызваляецца энергія для таго, каб рабіць нават больш, чым, можа быць, мы ад сябе чакаем. Той, хто не паспеў назапасіць грошы, цяпер кусае локці. Хто паспеў, турбуецца, як захаваць гэтыя грошы. Асабліва, калі яны ў банку і ў рублях. Прагнозы адносна курсу долара 3,5-4 рублі, але гэта недакладна. За сакавік беларусы ўжо паспелі набыць $1 мільярд. Поздновато бежать в обменник, так как есть большой шанс, что рынок уже учел все эти изменения, и тот уже ослабший белорусский рубль, который мы видим, возможно, в нем уже отыграны все эти риски. А возможно, нет, никто не знает. Ва ўмовах няпэўнасці разумнейшай можа быць стратэгія ўвогуле нічога не рабіць, бо ёсць рызыка згубіць яшчэ болей. Цяпер у выйгрышы тыя, хто мае шмат зберажэнняў на руках у валюце. В целом есть большой шанс на какой-то серьезный выигрыш, если дождаться дна кризиса и вложиться в какие-то индексы. Акцыі ўсіх кампаній у ЗША пойдуць уніз. Самыя рызыкоўныя будуць купляць акцыі, а хто больш разважлівы – індексы. Гэта нейкая сярэднеўзважаная група кампаніяў. Гэта надзеянне, бо банкротства адной з іх не даб'ецца на вас. Але пра гэта можна думаць, калі на руках ёсць ад $10 000. А можна нарэшце выгадна вырашыць жыллёвае пытанне. Если человек или семья действительно собирались покупать квартиру и копили деньги на нее, то да, это хороший вариант подождать и купить эту же квартиру подешевле. Каб продажы зусім не спыніліся, забудоўнікам давядзецца зніжаць кошты. Яны ўжо гатовыя рабіць зніжкі кліентам, але гэта толькі пачатак. Што датычыць працы, то шукаць яе цяпер цяжка. Добрую пасаду хутка знайсці не атрымаецца. Сейчас отделы персоналов компании заняты тем, чтобы определить, кого в первую очередь будут продвигать на рынок труда, кого пока придерживают. Понятно, что ключевые сотрудники нужной компании пока не решат свои, или не совершат, по крайней мере, свои основные задачи. Таму спецыяліст у сферы персаналу раіць да апошняга атрымацца на асноўным месцы працы, пагаджацца на скарачэнне заробку і перавод на іншую працу. Бо надзеі, што ўдасца ў экстранным парадку знайсці новую працу, амаль няма. Может быть, этому человеку стоит переориентироваться именно на те отрасли, на те виды деятельности, которые сейчас на подъеме. Вот, и идти туда. Но, учитывая ситуацию, работодатели в этих отраслях тоже не будут предлагать какую-то супер-пупер высокую заработную плату. Добра ідуць справы цяпер у гандлі харчаваннем, у фармацэўтычнай галіне, на ўздыме алкагольная прамысловасць і службы дастаўкі тавараў. Таму відавочна запатрабаваныя адмыслоўцы ў гэтых сферах і кур'еры. Нам часто обращаются люди, которые хотят поменять профессию, не знают, с чего начать. Вот сейчас вот тот момент, когда все остановилось, и вот остановиться перед этим шлагбаумом стоит, и просто остановиться и повернуть вправо-влево, назад-вперед, куда угодно, вот, плавно повернуть в другую сторону, поменять профессию, найти новую профессию, все это закончится, профессия останется. Шмат якія універсітэты свету і бізнес-школы адкрылі бясплатны онлайн-доступ да сваіх лекцыяў, вебінараў, канферэнцый. Прапановаў вельмі шмат, і нават гэты вымушаны перапынак можна выкарыстаць вельмі плённа. Она сидит дома, она никуда не выходит. Мы ей привозим продукты, к ней в дом не заходим, ставим продукты перед домом. А что кризис? Мой дед казал, беда
Гена, калі за золото хлеба тебе не дадуть. Ён и такое бачил. Если бы можно было сдавать кровь каждую неделю, я бы, наверное, ее сдавала, потому что я вынуждена была стать донором для того, чтобы заработать 100 рублей, чтобы купить своим детям что-то из еды. Трагічная статыстыка смерцю ад каранавірусу нагадвае, што старэйшае пакаленне ад яго мы абараняем недастаткова. А арганізаваць гэта можна мінімальнымі выдаткамі і вельмі хутка, нават на адлегласці. Наталья жыве ў Францыі, асобна ад свякрові. Настя дома, она никуда не выходит. Мы привозим продукты, к ней в дом не заходим, ставим продукты перед домом и уходим. Машем ей ручкой и уходим. Потом она выходит, дезинфицирует пакеты и заносит уже в дом. Набыццё лекаў таксама клопат маладых, каб старэйшыя сваякі не звярталіся да дактароў. На час каранціну ў Францыі аўтаматычна працягнулі дзеянне ўсіх рэцэптаў на лекі. Гэтак яны жывуць з сярэдзіны сакавіка. Каб выйсці на вуліцу, трэба загадзя запоўніць вось такі бланк. Разрешение мы заполняем от руки, где мы указываем причину выхода и указываем, где мы живем, наш адрес, разумеется, наша фамилия, имя и в какое время мы вышли. Выходзіць можна ў крайніх выпадках не больш як на гадзіну і не далей, чым у радыусе кіламетра. Іначай штраф 200 еўро. У Беларусі ў Наталі засталася маці. Прадукты для яе найчасцей яна замаўляе праз нашыя службы дастаўкі, седзячы ў Францыі. Або брат прывозіць ежу, і ў кватэру ён заходзіць толькі ў масцы. У входа большую написал записку большими буквами с просьбой всех, кто заходит, неважно, это или это доставки, или это медработник, или это соседка, чтобы люди, как только зашли, сразу продезинфицировали руки. И стоит тут же баночка, бутылка с СС. Важныя яшчэ два пункты. Вызваліць старэйшае пакаленне ад неабходнасці хадзіць аплачваць камунальныя паслугі ды забіраць пенсію. Цяпер і тое, і другое можна рабіць праз картку. Вы можаце разам адкрыць яе онлайн ці папрасіць паштальёна дапамагчы. Зараз яны гэтыя паслугі аказваюць на даму. У Беларусі 830 тысяч пенсіянераў, якія жывуць адны. Такім асобам набыць харчаванне і лекі дапамогуць сацработнікі цэнтраў сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва і валанцёры Чырвонага крыжа. Іншыя могуць звярнуцца па дапамогу да БРСМ. Калі патрэбна працягнуць рэцэпты на лекі, можна патэлефанаваць у паліклініку. І медыкі прынесуць дакументы да хаты. На час шпіталізацыі зоаваланцёры могуць узяць хатніх жывёлінаў на бясплатную ператрымку. Рабіць выключэнні, сустракацца са старэйшым пакаленнем не варта нават на радаўніцу. У гэты дзень прынята наведваць могілкі продкаў і збірацца там усёй раднёй. Але святары тлумачаць, што ў новых умовах гэтае свята можна адзначыць і ў іншы дзень. Можна выбраць іншы дзень, када можна будзе менш людзей і памінуць, і гэта не будзе ніякім ні грахом, нічаму, потому што гэта ніякога сакральнага сэнсу гэты дзень у праваслаўнай царкве не нясе. Радуніцы няма ў царкоўным статуце. Гэтае свята паганскае. І звычайна яно проста супадае з першым днём, калі пасля 2 тыдняў перапынку у царкве можна памінаць памерлых. На Вялікі тыдзень мы заўсёды большую увагу надаем паследнім дням жыцця Ісуса Хрыста, а пасля Пасхі гэта такое 7 днём такого святкавання асабістага нават толькі Пасхі. Дадатковая дапамога можа спатрэбіцца самотным пенсіянерам, якія жывуць побач з вамі. У некаторых пад'ездах сёння можна пабачыць вось такія аб'явы. Людзі аб'ядноўваюцца ў чаты валанцёраў, якія гатовы ахвяраваць свае грошы або час. Вялікую групу рызыкі цяпер складаюць старыя бяздомныя людзі. Мы решили также поддержать наших бездомных людей для того, чтобы у них были возможности соблюдать гигиену, для того, чтобы у наших волонтеров была возможность обеспечить свою безопасность и безопасность наших пациентов. Пра іх няма каму паклапаціцца, ім няма куды сысці на самаізаляцыю. Часта яны не маюць магчымасці выконваць простыя санітарныя нормы. Таму збор сродкаў дапаможа закупіць для іх мыла і аднаразовыя антыбактэрыяльныя сурветкі. И халаты, костюмы, шапочки для волонтеров, которые будут общаться с бездомными людьми, и также мы будем выдавать средства защиты людям, у которых есть признаки заболевания, и направлять их, соответственно, в организации здравоохранения. За час існавання праекту медыкі-валанцёры дапамаглі ўжо прыкладна 180 бяздомнікам у Менску. Збор сродкаў не спыняецца, а кожны з нас можа выратаваць чыёсьці жыццё нават самымі простымі дзеяннямі. Як мага менш кантактаў і пры гэтым як мага больш увагі. Некаторыя вучоныя смела сцвярджаюць, што пачаўся глобальны эканамічны крызіс.
Мушу расчараваць усіх, хто ім верыць. Гэта яшчэ не крызіс. Чаму так кажу? Таму што, у адрозненне ад вялікіх вучоных, бачу аснову не ў грошах, а ў паветры, вадзе, ежы ды іншых простых рэчах, аб которых і пагаворым у рубрыцы «Шалёныя грошы». Дыхаць зараз цяжка хворым, канешне, і жыхарам вялікіх гарадоў. А ваду, каб піць, прадаюць ужо даўно ў бутэльках. Маладыя не павераць, але ж я яшчэ той час заспеў, калі з рэчкі пілі і не баяліся. Карацей, на пітво і ежу сярэдні тутэйшы выдаткуе ў сярэднім за месяц, паводле афіцыйнай статыстыкі, прыкладна 290 рублёў. А ў гэта ўжо цяжка паверыць не толькі маладым, але і бальшыні старэйшых. Праўда, іншай статыстыкі, акрамя дзяржаўнай, для разлікаў не маю. Прымем, як кажуць, за аснову. Грошы тыя разыходзяцца паціху памалу, праз пакупкі ў крамах галоўным чынам, ну а таксама на рынках і ў сталовых ды рэстаранах. Цяпер, разлічыўшыся, заўсёды выдаюць чэкі. І калі мы ўявім сабе сярэдні чэк сярэдняга пакупніка, то сярэдняя лічба на ім будзе 13 рублёў 30 капеечак. Гэта ў крамах. А да таго трэба дадаць яшчэ патрачанае ў гэтак званым грамадскім харчаванні і на рынках, то па маіх разліках атрымліваецца прыкладна 540 рублёў на сям'ю. Рублёў 300, што не хапае да афіцыйнага балансу, дадае шэры сектар і пералічаная статыстыкамі ў грошы вытворчасць сялян, дачнікаў і розных агароднікаў. У тым пераконвае проста параўнанне крамных чэкаў сталіцы з правінцыяй. Возьмем для прыкладу слаўную Магілёўшчыну і ўбачым там 10 рублёў з капейкамі. Ну, а калі паглыбіцца да райцэнтра ці мястэчка якога, вёскі, сумнае відовішча. Але ж яны пакуль што выглядаюць сытыя. Лепшы доказ, што нешта ядуць. Калі ж браць рэстараны і да таго падобныя установы, то заходзіць туды найлепей з тугім гаманцом, а не пасля лячэння трактарам, як той казаў. З усіх грошай, што сабраныя былі гэтак званымі піцейнымі заведзеннямі, 48% прыпадае на Мінск. Не дзіва, што туды ўсе ломяцца. Жыццё, праўда, апошнім часам неяк стала папраўляць людзей, паказваючы нявыгаднасць і сталічнай надзвычайнай скучанасці, і правінцыйнай беднасці. А што крызіс? Мой дзед казаў: бяда, гэта калі за золата хлеба табе не дадуць. Ён і такое бачыў. Таму крах біржаў, банкаў неяк перажывем, а вось уразанне рацыёну перажываць не рэкамендую. Таму прыемнай пасяўной. Калісьці Марыя збіралася пабудаваць дом для сям'і, а цяпер палову заробку аддае, каб расплаціцца за вось гэты кавалак цэменту за $17 000. Если бы можно было сдавать кровь каждую неделю, я бы, наверное, ее сдавала, потому что я вынуждена была стать донором для того, чтобы заработать 100 рублей, чтобы купить своим детям что-то из еды. Дзялянка належыць Марыі. Яна набыла зямлю разам з праектам на дом, але будоўляй займаўся муж Олег. Шлюб пара зарэгістравала за 1,5 месяца да раптоўнай смерці мужчыны. Сужэнцы нават не паспелі пажыць разам. Дамоўленасцямі і дачыненнямі мужа з будаўнікамі Марыя не цікавілася, пакуль тыя самі на яе не выйшлі ды не выставілі рахунок. И через буквально день он умер. И я уже не смогла больше выяснить ничего подробнее, что произошло, что мне делать вообще вот с таким сюрпризом, как вообще быть, потому что сумма действительно очень огромная. Сужэнец збіраўся браць пазыку на працы пад гэтую дамову, але не паспеў. А жанчына не паспела высветліць у яго нічога пра яго дамоўленасці. Такім чынам жанчыне застаўся падмурак, якога яна не замаўляла, які не адпавядае праекту ейнага дому і з фантастычным каштарысам. Я предоставляла суду сведения, что я ничего не подписывала, не заключала, не принимала никакое участие, не давала никакого разрешения, вообще ничего не знала, нет моих нигде никаких подписей. А они сказали, что неважно, фундамент находится на вашем участке, вы и являетесь собственником. Толькі ўласнік участку мае права ажыццяўляць на ім будоўлю, але суд вырашыў інакш і доўг мужа пастанавіў выплачваць Марыі і зусім не ўлічыў нестандартнасці сітуацыі.
Если бы этот участок вообще оказалось 40 тысяч, ну, они подписали, то есть мне, получается, надо вообще радоваться, что не подписал он на $1 миллион, потому что никто даже не захотел вообще вникать, сколько же на самом деле может вот это стоить. Паводле ацэнак спецыялістаў іншых будаўнічых арганізацыяў, рэальны рынкавы кошт такога фундаменту не больше за $7-8 тысяч. Але суд гэта праігнараваў, бо ў дамове 17, а судовы выканаўца спрацаваў узорна. У нас отключили городской телефон, у нас отключили мобильные телефоны, отключили интернет, запретили выезжать за границу, управлять транспортным средством. Наложили арест на 2 автомобиля, арест на вот этот вот земельный участок вместе с этим фундаментом. Да таго жанчыну штрафавалі на 500 рублёў за тое, што падмурак пабудаваны не паводле праекту, а таму яго, дарэчы, трэба дэмантаваць. Марыя хацела бараніць свае правы як спажывец, бо праца будаўнікоў не адпавядае праекту, але аказалася, што не мае такога права, бо не яна замаўляла гэты падмурак. В суде возник вопрос по поводу проекта, на основании которого Шаянович якобы делал этот фундамент. Он говорил, что ему Олег давал некий проект, который он не предоставил. Также не было ни сметы составлено, которая утверждена была бы Олегом. Адмысловец лічыць, што паколькі фундамент прызнаны самавольнай пабудовай, дамову мусіць прызнаць мізэрнай і скасаваць. Дом, збудаваны на такім падмурку, таксама будзе самабудам. Да таго ж жанчына не прымала спадчыну мужа. По общему правилу, согласно законодательству, отвечает по долгам наследодатель и его наследники. Поскольку Мария отказалась от наследства, она не должна отвечать по его долгам. Удаве з 2 непаўналетнімі дзецьмі на жыццё застаецца рублёў 700 на месяц. Мінус камуналка 200 рублёў. Вось і подлічыце, як на гэта пражыць. В магазине мы покупаем продукты исключительно первой необходимости. Хорошо, что у нас с мамой один размер одежды, что-то для нашего за ней. Жанчына спрабавала звярнуцца ў Вярхоўны суд, у пракуратуру, адміністрацыю прэзідэнта, каб яе проста выслухалі. Але паўсюль ёй адмоўлена ў прыёме. Замкнутае кола. Атрымліваецца, што ўдава з 2 дзецьмі у нас мае толькі адны абавязкі і ніякіх правоў.